Узнагароджанне пераможцаў абласнога этапу рэспубліканскага конкурсу «Золотое перо» Беларусі праходзіла ў стенах тэлерадыёкампаніі «Гомель», што вельмі сімвалічна, бо гэтае спаборніцтва якраз такі накіравана на пошук юных талентаў. Запрошаныя на ўрачыстую цырымонію школьнікі і студэнты ўжо зараз маюць добрыя задаткі і ў будучыні могуць паспрабаваць сябе ў якасці журналістаў, аператараў і фотакарэспандэнтаў. Напрыклад, леташнія пераможцы рэспубліканскага этапу студэнтка ГДУ імя Францыска Скарыны Александра Буднікова сёлета таксама ў ліку ўзнагарод. Девчина створяет мультфильмы, которые рассказывают про проблемы современной молодежи. Мультик конкретно нацелен на молодежь, ну, такой подростковый возраст, может даже в школах показать ученикам, как делать нельзя в шуточной форме. Я считаю, что такая вот форма очень хорошо будет влиять на детей. Навучэнне Чырвонабярэжскага дзяржаўнага аграрнага каледжа Дзяніс Кісялёў на конкурс «Золотое пяро» Беларусі прадставіў даследчае эсэ з асабістымі ўражаннямі і думкамі. За аснову ўзята гісторыя стварэння мемарыяла дзецям ахвярам вайны ў Чырвоным беразе. Данесці хацеў то, што гісторыя создана для того, чтобы мы не забывалі і ошибок прошлого, і прошлых наших достижений, делали какие-то выводы и все же двигались дальше. Пераможцами областного этапа конкурсу «Золотое пяро» Беларуси сёлета стали 13 человек, чьи эссе, фотоздымки и видеоролики были признаны лепшими. На жаль, никто из них не прошел у республиканский финал. Однако юные таленты нашего региона продемонстрировали себе вельми годно. В этом году работы очень сильные, намного сильнее, чем в прошлом году. Хочу отметить, что этот год более такой серьезный. Мы планируем издать брошюру из лучших работ на своей базе, на своей основе. Мы на сегодняшний день, у нас члены жюри, в том числе и союз писателей, мы сейчас совместно вот приступим к работе после всех награждений, к формированию этого сборника. У хуткім часе работы пераможцаў конкурсу з'явяцца ў СМІ і сацыяльных сетках. Да таго ж, рэспубліканскае грамадскае аб'яднанне «Беларусь» зараз працуе над стварэннем інфармацыйна-аналітычнага інтэрнэт-партала для маладзёжных дыскусій. А тым часам для ўсіх юных наведвальнікаў у стенах тэлерадыёкампаніі «Гомель» была арганізавана пазнавальная экскурсія як нагляднае ўвядзенне ў прафесію. Прысутныя даведаліся аб работе радыёвядучых і тэлевізійных карэспандэнтаў, каб узяць правільны курс у сваіх творчых пачынаннях. Вераніка Варашыліна, Яўген Макеенка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».